Недавно мне попросили дать комментарий на конт перспектыў футуралагічных бліжэйшых 5 год. Тэма мне падалася вельмі цікавай, таму я вырашыў асобна запісаць на гэты конт відэа і распавесці, што ж у бліжэйшыя 5 год мы можам убачыць у галіне навукі ці тэхналогій. Тут адразу трэба пазначыць, што зараз мы жывём у вельмі дынамічны час, таму прагназаванне нават у межах года гэта складана, не кажучы ўжо пра 5 гадоў. Ну, але паспрабуем уявіць. У першую чаргу я лічу, што актыўна будзе асвойвацца тэрыторыя месяца. Там будуць пабудаваны адразу некалькі пастаянных баз, дзе будуць жыць людзі. Энергію гэтыя базы будуць атрымоўваць ад модульных ядерных рэактараў. На касмічных станцыях будзе актыўна выкарыстоўвацца штучная гравітацыя, як у станцыі Heaven 2 ад кампаніі Wasp-Space. Гэта зменіць сам падыход да працяглых касмічных місій і, канешне, вельмі моцна палепшыць жыццё ў космасе. Всё больш увагі будзе нададзена астэроідам, як амаль бясконцым крыніцам карысных выкапняў для прамысловасці. Даследаваць гэты накірунак будуць праекты накшталт Люсі і Псіху ад НАСА. Чалавецтва будзе актыўна вывучаць спадарожнікі Юпітера, Ганімед, Калісту і Еўропу, вывучаць іх як патэнцыйна прыдатныя для жыцця аб'екты. З высокай верагоднасцю космас практычна цалкам стане камерцыйным. Все працы будуць выконвацца прыватнымі кампаніямі. На зямлі ж амаль паўсюдна будуць выкарыстоўвацца напрацоўкі на базе так званага штучнага інтэлекту. У першую чаргу амаль паўсюдна будуць агенты. Гэта сістэмы штучнага інтэлекту, здольныя да аўтаномнага прыняцця рашэнняў. Паўсюдна таксама будзе працаваць эмбіентны штучны інтэлект. Гэта незаўважныя сістэмы, якія актыўна інтэграваныя ў паўсядзённае жыццё людзей, але не патрабуюць відавочнага ўзаемадзеяння. Звязаны з гэтым прынцыпе з нейрагенератарамі і відэакантэнт. То бок тое, што зараз робяць людзі, будзе поўнасцю заменена кантэнтам, згенераваным нейрасеткамі. Ролікі можна будзе ствараць мінімальнымі намаганнямі, выкарыстоўваючы мінімальны сцэнар з падказкамі для нейрагенерацыі. Таксама відавочна, што акцёры будуць ліцэнзаваць свае твары і галасы для выкарыстання іх у фільмах без свайго непасрэднага ўдзелу. У цывілізаваным свеце паўсюдна будуць поліфункцыянальныя роботы. Это роботы здольны выконваць некалькі функцый. Кошт такіх машын будзе ўвесь час змяншацца, і ў бліжэйшыя 5 год ён стане параўнальным з коштам звычайнага тэлевізара. Паўсядзённым і незаменным элементам жыцця людзей стануць роботы-кампаньёны, ці так званыя калабаратыўныя роботы. Яны будуць дапамагаць у побыце і забяспечваць эмацыйную падтрымку, як зараз робяць некаторыя хатнія гадаванцы. Замест таксістаў ці гарадскога транспарту з людзьмі-кіроўцамі паўсюдна будуць аўтапілатыруемыя аўтамабілі. Гэта ўжо ёсць. Той жа Вейма ў ЗША ці беспілотныя грамадскія аўтобусы ў Кітаі. Проста цягам бліжэйшых 5 год гэтыя тэхналогіі маштабуюцца і стануць паўсюднымі і абсалютна звычайнымі. То бок поўнасцю зменіцца ландшафт гарадскога транспарту. Актыўна будуць будавацца бесправадныя зарадныя дарогі для электрамабіляў, каб яны маглі зараджацца падчас руху. Цягам бліжэйшых 10 год стане звычайным гарадскі паветраны транспарт, а грузы часцей за ўсё будуць дастаўляць дроны, а не кур'еры, як зараз. Таксама зменяцца і смартфоны. Імі можна будзе кіраваць з дапамогай думак, без фізічнага кантакту. Гэта будзе звязана з дасягненнем як у галіне нейраінтэрфейсаў, так і ў накірунках метасусветаў і дапоўненай рэальнасці. На першы план выйдуць так званыя прасторавыя вылічэнні, інтэграцыя віртуальных аб'ектаў у фізічны свет. Звычайны інтэрнэт зменіць глыбока імерсійны інтэрнэт з інтэрактыўнымі і віртуальнымі асяроддзямі. Будуць згенераваныя цэлыя інтэрактыўныя сусветы з асобнымі фізічнымі законамі і сваёй логікай. Тое, над чым зараз працуе Фэй-Фэй Лі, заснавальніца World Labs. Сюды ж можна аднесці, конечно, нейраморфныя вылічальнікі, якія імітуюць архітэктуру чалавечага мозгу, штучныя дадатковыя мазгавыя арганоіды ды іншыя цікавыя рэчы. Мы будзем назіраць актыўны рост індустрыі так званых дапоўненых людзей,
і широкае выкарыстанне тэхналогій нейраўзмацнення. То бок это распаўсюд прылад, якія дазваляюць паляпшаць когнітыўныя здольнасці чалавека, пашыраючы магчымасці памяці, увагі і навучання. Такія рэчы змогуць для многіх вельмі добра адсунуць ментальную старасць. Энергетыка свету вернецца да выкарыстання атамнай энергіі. І рухавіком прагрэсу тут стануць карпорацыі, якім энергія патрэбна для ўтрымання вялізных дата-цэнтраў. То бок будуць актыўна будавацца малыя модульныя рэактары не толькі ў космосе, але і на зямлі. Мы ўбачым таксама, магчыма, зрухі ў вобласці тэрмаядзернай энергіі. Тое, што зараз кітайскі тэрмаядзерны рэактар у інстытуце фізікі плазмы прапрацаваў больш за 17 хвілін, гэта толькі шыкоўны пачатак вялізнага шляху. Таксама мы будзем актыўна назіраць укараненне постквантавай крыптаграфіі, то бок это метадаў крыптаграфіі устойлівых для квантавых разлікаў. Лічыцца, што эфектыўныя квантавыя вылічэнні з'явяцца ў бліжэйшыя 10 год. Свет пяройдзе на рэйкі крыптавалютных разлікаў, на ўсю моц будзе працаваць генная інжынерыя, ад медыцыны да сельскай гаспадаркі. Як грыбы пасля дажджу будуць узнікаць гарады Хартыі, якія адпавядаюць канцэпцыям Пола Ромеро. А ў Беларусі, як у апавяданнях Віктара Мартиновича, будзе ўсё той жа 20-й год. До сустрэчы!